Вітанкі, паважаныя гледачы і падпісчыкі. Я вырашыў адпачнуць дзянёк і проста шпацыраваў па двары. Зазірнуў я ў дрывотню і напоўніўся натхненнем. Хочу сабе паўнавартасную майстэрню. А што мяне на гэта надыхнула? Вось. Пад дровамі стаяў сапраўдны стары варштат. Такіх ужо не выпускаюць. Майстры, што рабілі такія вырабы мастацтва, даўно пайшлі ў лепшы свет, а нам засталася толькі іх спадчына. Што ж, сумна, што гэты тытан пакрываецца пылам і ніяк не выкарыстоўваецца. Для пачатку знойдзем для яго адпаведнае месца. У сцёбку і заходзіць страшна. Калісьці тут захоўвалася бульба ды іншая гародніна, пасля зерне, а цяпер чаго толькі тут няма. Розныя запчасткі, дошкі, прылады працы, другасная сыравіна, а таксама тое, што ў свой час шкада было выкідваць, а потым пра гэта і забыліся. Для пачатку выносім усё вонкі. Пакуль вы глядзіце, як я гэтым займаюся, дазвольце задаць вам некалькі пытанняў. А вы адкажыце ў каментах, калі ласка. Для мяне гэта вельмі важна. Шчыра кажучы, я разумею, што якасць маіх відэа не надта ж высокая. Большую частку матэрыялаў я запільваю на свой мабільны на сістэме Android. І калі на вуліцы якасць яшчэ больш-менш, то ў памяшканні самі бачыце што. Спадзяюся, калісьці будзе магчымасць здымаць на больш якасную апаратуру. Але гэта з часам. Дык вось, дадзены тэлефон выдае больш-менш прывабны малюнак. Асабліва, калі ролікі вы таксама праглядаеце на тэлефоне. А вось мінулы мой агрэгат выдаваў відосы ў такой якасці, у якой звычайна выкладаюць відэа з невядомымі таямнічымі пачварамі ці іншапланецянамі. На той тэлефон я зрабіў яшчэ адзін відос, але не паспеў яго выкласці з прычыны знешніх абставін. І ў мяне пытанне да вас, наколькі якасць відэа для вас вырашальная? І ці выкладаць тое відэа на асноўны канал? Загадзя, дзякую усім, хто напісаў сваё меркаванне. Працягваем. Страшна ўявіць, што такая велізарная колькасць рэчаў хавалася ў маленькім памяшканні. Але цяпер, калі ўсярэдзіне вольна, можна нарэшце прыбрацца. Венік у рукі і наперад. Пыл не толькі на падлозе, але яшчэ і на сценах, і нават на столі. Таму праходжу і змятаю ўсё. Нарэшце тут будзе лад. Цяпер можна раскласці рэчы, што я планаваў вярнуць сюды. А менавіта рознага роду драўляную сыравіну. Маленькія дошачкі раскладваю па скрынях у залежнасці ад тыпу драўніны і яе якасці. Дуб асобна, хвоя таксама, абрэзкі вагонкі ў адзін бок, шалёўкі ў іншы. Тут жа, у кут, стаўлю самаробныя дошкі, што засталіся са знесенай лазні, а таксама кавалкі старога ламінату. Час ад часу выкарыстоўваю іх у розных праектах. Вяртаемся да варштату. Спачатку прыбіраю ўсё, што будзе перашкаджаць яго вызваленню. Цяпер разбіраю змесціва яго унутранай паліцы. Там, у асноўным, толькі інструмент, так што пасля яго я павярну на месца. Венікам зграбаю з яго шматлікі друз і прыбіраю дровы, што яго прыціскаюць. Сам варштат складаецца з дзвюх частак. Верхняя, асноўная, лёгка здымаецца. Тут звычайнае шыпавое злучэнне. Так што разбіраем стол і пераносім яго верхнюю частку адразу на месца, бо яна амаль у ідэальным стане. А вось з ніжняй часткай праблемы. Дошкі з асновы згнілі, а таму іх патрэбна выдаліць. А вось у якасці падпорак я выкарыстоўваў кавалкі 40-вых дошак, што знайшліся ў маёй майстэрні. Прыкручваю іх на адным узроўні з абодвух бакоў і стаўлю варштат на ногі. Пераносім аснову на яе новае месца. Цяпер злучаем абедзве часткі
Усталёўваем варштат так, каб можна было выкарыстоўваць адразу абедзве шчамлёткі і гатова. Наводзім лад, раскладваем рэчы па сваіх месцах і звычайна ж выкідваем шмат смецця ды дроў. Цяпер у мяне будзе асабісты куток, дзе можна будзе займацца рознай дробнай працай, стварэннем мэблі ды іншага. Дзякуй за прагляд, стаўце падабайкі, пішыце каменты, падтрымайце канал падпіскай і рэпостам. І убачымся!